Дорогие телеглядачи, 19 сакавіка мы успамінаем святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Под гэтым імем касцёл ведае каля 30 святых. Імя Юзаф азначае Бог дадаў, дабавіў. Наш святы быў пакліканы Богам стаць абраннікам Свяцейшай Дзевы Марыі і апекуном Хрыста. Першы раз ён упамінаецца пры заручыных з Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Па праву юдэйскаму праз некаторы час дзяўчына станавілася жонкай, калі ўваходзіла падчас вясельных урачыстасцяў да дому сужанка. Святы Юзаф паходзіў з роду караля Давіда. Аб гэтым нам піша евангеліст Мацвей у першым раздзеле. У дзяцінстве Хрыста святы Юзаф адыграў значную роль. Яму анёл у сне кажа, каб ён уцякаў у Егіпет, а затым вяртаўся назад у Назарэт пасля смерці Ірада. Яму таксама Бог аб'ясняе таямніцу уцелаўлення Ісуса, Сына Божага. Падчас публічнай уже дзялальнасці Хрыста, калі ён евангелізіраваў, мы не знаходзім упамінаў святога Юзафа і думаем, што ён ужо ў гэты час не жыў, меў бы найпрыгажэйшую смерць, бо на руках Ісуса і Марыі. Таму, можа, ён з'яўляецца асаблівым апекуном добрай смерці. Для глыбейшага пазнання асобы святога Юзафа рэкамендую вам пачытаць кнігу Яна Дабрачынскага «У цені айца». Па прафесіі святы Юзаф быў рамеснікам. Юдэйскае слова «хараш» гэта і азначае чалавека, які выконваў працу ў дрэве, метале, у камені і быў таксама сталяром. Евангелие упамінае святога Юзафа падчас уцечкі ў Егіпет, падчас ахвяравання Хрыста ў святыні, падчас паклону 3 мудрацоў і вяртання назад з Егіпту. Святы Юзаф ёсць абраннікам Найсвяцейшай Дзевы Марыі і таксама ёсць апекуном кожнага з нас, калі мы звяртаемся нават у безнадзейных справах да яго. Заўсёды пасля кожнай малітвы можам коротка казаць: «Святы Юзаф, маліся за нас», і ўсё будзе добра.